Я курэц Тимофей, вучань 2 Г класа. Учусь у средней школы номер 1, имя Янки Купалы. Владимир Липский. Солдатское письмо. Першае ў жыцці пісьмо. Мама, пишу табе з фронту, вярнуся з перамогай, цалую твой сын. Рыгорка склаў пісьмо, намаляваў на ім чырвоную зорачку і падпісаў «Салдацкае пісьмо». А потым у пярэднім пакоі Беренца мама адразу ўбачыць. А потым Рыгорке захацелася пабыць не проста салдатам, а танкістам. Хлопчык падышоў да шафы, адчыніў дзверы і залез у яе, як у сапраўдны танк. Тут якраз вярнулася маці. Паглядзела ў пакоях, няма сына. Вось яна падышла да століка, узяла пісьмо і хуценька яго прачытала. «Сыночак ты мой!» – ціха сказала мама, і як стаяла, так і апусцілася ў крэсла. Рыгорка ўбачыў, што маці спалохалася, выскачыў з шафы і закрычаў «Вось я!». Маці падхапіла сына на рукі і прытуліла да грудзей. Яна гладзіла яго па галаве і ўсё прыгаварвала дрыготкім голасам «Салдацік ты мой!». Рыгорка не ведаў, што яго мама ў дзяцінстве не гуляла вайну, яна бачыла яе ў сапраўдную сваімі вачамі. Авер'ян Дзяружынскі, Васілёк. Стаіць, выглядаючы жыта, як зорачка, знічка здалёк, што ўпалыя скрынкі з блакіту, палетка ўкраса Васілёк. Калі расцвітае цуд гэты, на полі яшчэ гарачэй, буяе, квітнеецца лета, і фарбы прыроды ярчэй. Стаіць, паглядае з пагорка, як зорка аднекуль здалёк. Часцінка любімай старонкі, часцінка зямлі Васілёк.